Беларуская тэма цяпер гучыць з вуснаў герояў вядомага на ўвесь свет саунд-парку. Сёння ўначы ў сеці з'явілася 13-я серыя 16-го сезону мультфільму, у якім галоўныя персанажы надзелі на рукі бранзалеты, каб падтрымаць беларускіх калгаснікаў, што змагаюцца з урадам. Падрабязней Сергей Матчык. Новая серія Саут-парку распавядае пра тое, як адзін з герояў, Стэн, не захацеў падпарадкавацца сістэме і адмовіўся здымаць з рукі бранзалетку, што сімвалізуе веру ў Бога. Нягледзячы на ціск з боку грамадства, ён застаецца пры сваім меркаванні і ў выніку становіцца кумірам жыхароў Злучаных Штатаў. Стойкасць Стэна нагадала іншаму герою мультфільму Батэрзу змаганне беларускіх фермераў, якія спрабуюць абараняць ад ураду сваю зямлю. Гэта дапамагае мне не забываць пра спачуванне да людзей. Мяне сапраўды ўзрушыла, калі я пабачыў на YouTube, як змагаюцца фермеры ў Беларусі. Тым часам высвятляецца, што Стэн усё ж зняў сваю бранзалетку, а пазней склеіў яе. Журналісты абвінавачваюць яго ў падмане. Ведаеш, што сумна, што менавіта гэта важна для людзей, і ніхто не памятае пра фермераў з Беларусі. Ты хочаш сказаць, што фермеры з Беларусі гэта лухта? Пасля гэтых словаў усе аднакласнікі Стэна надзяваюць бранзалеткі, каб падтрымаць беларусаў. Дапамагаць прыгнечанаму народу бярэцца нават Ісус. Ён заяўляе, што пагутарыў з уладамі і фермерамі, ды вырашыў канфлікт. Акурат у гэты момант за плячыма збаўцы урадавы танк пачынае расстрэльваць беларускіх фермераў, а бульдозер праязджае па целах забітых. Зрэшты, Беларусь усё часцей згадваюць у замежнай кінапрадукцыі і ўсё часцей у негатыўным кантэксце. Я отношусь к этому негативно. Дело в том, что это отношение не только к стране, не только к ее лидерам, а и к нам, получается, ко всем. Я сталкивался с этим как-то. Относится с сочувствием к тебе, приезжаешь за рубеж. Ты вроде себя чувствуем каким-то таким несчастным и бедным эмигрантом. Але акурат палітыка ўлады ўкраіны, а таксама дзеянні айчынных праваахоўнікаў і становіцца падставою для стварэння негатыўнага бачання сітуацыі ў Беларусі. Сергей Марчык, Аб'ектыў.